Конечно, люди заўсёды пытаюцца, ці цяжка было, ці не цяжка, но Каменюкі, шчыра кажучы, гэта не тое месца, дзе сябе адчуваеш у адзіноце, бо гэта такі турыстычны вялікі цэнтр, і умовы тут вельмі добрыя, і сын мой тут жыве таксама з сям'ёй, таму і для яго тут ёсць шмат што. Сыну падабаецца так, бо ён такі актыўны вельмі, і яму патрэбна больш прасторы. Яму ўласна, яму так, вельмі тут добра. Ну, у школе 9 чалавек у класе. У Мінску гэта была бы платная школа. Таму у плане такім цывілізацыйным гэта незначныя страты, але вось у плане працоўным і ў плане такім, каб для сябе атрымаць больш часу на тое, што сапраўды значна на прыроду, конечно, тут толькі я выгадаў вельмі шмат. Гэта праграма, асноўная мэта якой падтрымаць нацыянальны парк у яго руху у бок узмацнення аховы прыроды і ў бок запаведнасці. Напрыклад, калі мы гаворым пра аднаўленне гідралагічнага рэжыму якога-то пэўнага аб'екта, гэта 2-3 гады. Даследаванні пры дапамозе радыёперадатчыка яны паказалі, што менавіта старыя дрэвы і стараўзроставыя дрэвастаны яны асабліва значныя амаль для ўсіх відаў кажаноў. Я жыву ў вясковай хаце, тапіць трэба там з вадой і складанасці. Ну, гэта ўсё такое, мне падаецца, да чаго чалавек прызвычайваецца. Вось, і тады больш цэніш умовы камфорту, якія звычайна чалавек і не цэніць. Тут заўважаеш спакой, якога ў Мінску няма, бо тут робіш не менш, вось, але я думаю, што паспяваеш болей, таму што няма такіх розных фактараў, якія адрываюць увагу ад справы. І, канешне, у нас офіс тут у сярэдзіне лесу, і вось гэтага ў Мінску ніколі не было. Таго, што ты ехаў на працу і з працы праз лес, і гэта тое месца, з якім ты працуеш, і ты у ім працуеш, з ім разам жывеш. Таму гэта такая гармонія паміж тваім жыццём і тым, што ты ў жыцці сваім робіш, тваю справу.